Вітаю! Сёння мы з вами паглыбімся ў адну з найцікавейшых тэм беларускай пунктуацыі. Коска ці кропка з коскай. Здаецца, такая дробязь, так? Але насамрэч правільны выбар знака можа цалком змяніць і рытм, і нават сэнс сказа. Нашым правадніком сёння будзе параграф 27 з падручніка. Ну што ж, давайце паглядзім, якія сакрэты ён нам адкрые. Вось наш план на сёння. Пачнем з невялікай размінкі, каб праверыць інтуіцыю. Потым разбяром тэорыю, спачатку пра коску, потым пра кропку з коскай. Далей нас чакае шмат практыкі, каб замацаваць веды. І напрыканцы, канешне, падвядзем вынікі. Такі ў нас маршрут. Паехалі! І адразу да справы. Перш чым ныраць у правілы з галавой, давайте трошкі праверым сябе, так бы мовіць, на обмацяк. Практыкаванне 180 – гэта наша размінка. Яна дапаможа нам зразумець, дзе мы ўжо ўсё адчуваем правільна, а над чым яшчэ трэба будзе папрацаваць. Добре. Глядзім на заданне. Тут у нас две задачы. Першая простая, арфаграфічная. Трэба ўставіць літары. Але самае цікавае для нас сёння, канешне, гэта другое – сінтаксіс. Будзем вучыцца чытаць паміж радкоў і разумець, як часткі сказа ўзаемадзейнічаюць. Давайте зробім гэта разам. Так, поехали. Першы сказ. Кранеш галінку плячом, і што адбудзецца? Пасыплецца раса. Тут же все просто. Ёсць умова і ёсць вынік. Таму, канешне, працяжнік. Далей. У цішыні кватэры было чуваць. Што менавіта? Наступная частка нам тлумачыць. На канапе мурлыкаў кот. Выдатны прыклад для двукроп'я. Трэці сказ. Сонце прыгревала, лес аж звеневаць птушыных галасоў. Падзеі адбываюцца адначасова, паралельна, таму тут простая коска. У чацвёртым тое ж самае. Маўчала ноч, зялёны гай не гаманыў. Адначасовасць значыць коска. Пяты сказ – гэта проста як змена кадраў. Растае снег, бягуць ручайкі, спяваюць жаўрукі. Ідзе паслядоўнае пералічэнне падзей. Коскі тут пасуюць ідэальна. Шосты. Ціха было. Адразу ўзнікае пытанне, а чаму ціха? І сказ дае адказ. Супакаіліся птаства, не шапатэлі дрэвы. Гэта прычына, таму ставім двукроп'е. Ну і апошні сказ падобны. Чаму лес заліўся галасамі? Таму што? Выйшлі загарэлыя касцы. Зноў прычына і зноў двукроп'е. Бачыце? За кожным знакам стаіць свая жалезная логіка. Ну што, выдатна справіліся. Інтуіцыя нас не падвяла. А цяпер давайте падмацуем яе дакладнымі правіламі. Пачнем з нашай добрай знаёмай, звычайнай коскі. Калі ж яна нам патрэбна ў безлучніковых сказах? Дык вось, правіла насамрэч простае. Калі часткі сказа роўныя паміж сабой, яны проста пералічваюць падзеі, якія адбываюцца або адначасова, у адзін момант, або паслядоўна, адна за адной, смела ставім коску. Уявіце сабе, што гэта як пералічэнне, толькі мы пералічваем не яблыкі ў кошыку, а цэлыя падзеі. А вось і прыклад. Паглядзіце, якая прыгажосць. Мы нібы глядзім кароткае кіно пра зімовую непагод. Кадр першы. Бац, закруціў мароз. Кадр другі. Ударыла завіруха. І фінальны кадр. Шыпшыннік ужо ўвесь у пуху. Гэта адзіны працэс, які разгартаецца на нашых вачах. Коскі тут працуюць як хуткая змена кадраў, ствараюць дынаміку. Вельмі образна. З коскай, здаецца, усё зразумела. Але што рабіць, калі часткі сказа не так моцна трымаюцца адна за адну? Вось тут на сцэну і выходзіць яе, так бы мовіць, старэйшая сястра. Кропка з коскай. Давайце разбірацца, калі патрэбна менавіта яна. Так, кропка з коскай – гэта такая узмоцненая коска. Яна нібы кажа нам, гей, гэтыя часткі звязаны, але паміж імі ёсць пэўная дыстанцыя. Выкарыстоўваем яе ў двух асноўных выпадках. Першы, калі ўнутры частак ужо ёсць свае коскі і трэба не стварыць пунктуацыйную кашу. І другі, калі часткі настолькі вялікія і самастойныя, што іх ледзь не хочацца раздзяліць кропкай. Паглядзім на прыклады. Вось слева. У першай часці ўжо ёсць коска перад як. І каб не было блутаніны, каб выразна аддзяліць адну вялікую думку ад другой, мы ставім больш важкі знак – кропку з коскай. А вось справа зусім іншая гісторыя. Тут у нас тры самастойныя амаль асобныя карціны. Месяц на небе, цені на зямлі і дыханне аб шару. Кожная з іх магла быць асобным сказам. Кропка з коскай тут працуе як глыбокі ўдых, як паўза, якая дае нам магчымасць смакаваць кожную замалёўку асобна. Ну што,
Тэорыю засвоілі. Час перайсці да практыкі. І не простай, а на афарызмах. Гэта ўжо вышэйшы пілатаж, бо ў такіх кароткіх, сціслых фразах кожны знак прыпынку працуе на ўсе 100 і нават больш. Тут памыліцца нельга. Дык што ж аб'ядноўвае ўсе гэтыя высловы? Зярніце, ніякіх злучнікаў і, але, таму што. Нічога лішняга, часткі звязаны толькі па сэнсе і інтанацыйна. І гэта, канешне, бяззлучнікавыя складаныя сказы. Менавіта адсутнасць службовых слоў і робіць іх такімі выразнымі і моцнымі. Давайте разбирать по порядку. Про молодость пяют бярозы, про вечность хмурые дубы. Бярозы, молодость, дубы, вечность. Видовочное супрацьпастаўленне, тому коска. Далей. Творить добро потребен талант, приносить гора толькі злосць. Тут две глыбокія, амаль незалежныя думкі. Яны кантрастуюць, але не так моцна счэпленыя. Таму кропка з коскай тут якраз дае патрэбную важкасць кожнай частцы. Трэці сказ. Узросту не мае гармонія, не ведае межаў краса. Две паралельныя, вельмі блізкія па сэнсе ідэі. Простая коска. І апошній, бяда і радасць ходзяць побач вечна, людзей ратуе толькі чалавечнасць. Першая частка – гэта агульны філасофскі закон, а другая выснава – надзея. Часткі дастаткова самастаятныя, ідэальнае месца для кропкі з коскай. Працягваем. Ад сябе самога не схавацца, ад сябе самога не ўцячэш. Па сутнасці, гэта ж адна і тая ж думка, якую паўтарылі для ўзмацнення.Ціснейшай связі не прыдумаеш, таму, вядома, коска. А вось шосты сказ – хітры. Бачыце слова «што»? Усё, гэта ўжо не наш сённяшні кліент, гэта складана залежны сказ. І фінальны. Зняможаным не кажуць слоў прыгожых. Адразу пытаемся, чаму? І вось адказ. Ад гучных слоў не прыбывае сіл, класічная прычына, а значыць двукроп'е. Так, з афарызмамі разабраліся. А цяпер павышаем даты. Давайте паглядзім, як нашы правілы працуюць не ў ізалёваных сказах, а ў жывым, звязным тэксце. Менавіта тут яны раскрываюць увесь свой патэнцыял. Вось тут ёсць вельмі трапная думка. Уявіце, што пісьменнік – гэта мастак. Простыя сказы – гэта асобныя мазкі фарбы на палатне. А вось складаныя, асабліва беззлучнікавыя, сказы – гэта тое, што злучае гэтыя мазкі ў адзіны, асэнсованы малюнак. Наша задача – знайсці ў тэксце менавіта такія злучальныя сказы і разабраць іх па костачках. Давайте просто зараз возьмем один сказ і пройдзем увесь шлях разам. Напрыклад, каля сонца круціцца невялікая хмарка, вільготныя барханы дыхаюць прахалодаю. Крок першы. Лічым часткі. Раз – хмарка круціцца. Два – барханы дыхаюць. Ёсць две часткі. Крок другі. Якія адносімы? Падзеі адбываюцца адначасова. Крок трэці. Малюем схему. Яна будзе простой. Квадратныя дужкі, коска, квадратныя дужкі. І апошні чацвёрты крок даем сказу пашпарт. Гэта беззлучніковы складаны сказ з адносінамі адначасовасці. Вось усё, бачыце, нічога звышскладанага. А цяпер заданне для архітэктараў сказаў. Нам даюць цаглінкі, простыя сказы, а мы з іх павінны пабудаваць розныя канструкцыі. Возьмем, напрыклад, сказы «Маці вучыць нас любіць» і «Самою прыродай закладзены в жанчыне мудрасць і дабрыня». Можна злучыць іх злучнікам «бо» і атрымаецца спакойны тлумачны сказ. А можна паставіць двукроп'е, і тады сувязь стане больш прамой, катэгарычнай. Паглядзіце, як мяняецца адценне. Вось яна, сіла сінтаксісу. Так, а тут у нас заданне трансформер. Спачатку перакладаем з рускай, а потым сціскваем асноўную думку ў адзін складаны сказ. Ну, напрыклад, пераклад першага сказа будзе гучаць так. Сакрэт жанчыны не ў модзе і не ў касметыцы, ён у здольнасці усміхнуцца. А калі сфармуляваць асноўную думку, можа атрымацца так. Жаноцкасць выяўляецца не ў знешнім, яна праяўляецца ў здольнасці несці святло сваёй усмешкай. І што мы атрымалі ў выніку? Чысты, прыгожы беззлучніковы сказ. Ну і напрыканцы зоймемся нашым нацыянальным гонарам, бібліятэкай, сапраўдны алмаз ведаў. Наша місія тут – быць уважлівымі чытачамі і знайсці ў тэксце пра яе усе беззлучнікавыя складаныя сказы.
Сапраўды ўражае. Добра, шукаем у тэксце. Ага, вось першы ўлоў. Сказ, які апісвае, як мы заказваем кнігу. Вы робіце заказ, у сховішча паступае заяўка, там знаходзяць патрэбную кніжку. Гэта ж проста канвеер дзеянняў. Раз, два, тры. Ідуць адно за адным, коскі тут ідэальны варыянт. А вось яшчэ адзін, не такі відоўчы. Паглядзіце на саму прямую мову. Гэта наша, гэта мая бібліятэка. Гэта ж таксама беззлучнікавы складаны сказ. Гэта наша агульнае сцвярджэнне, гэта мая асабістае ўдакладненне. Вось як. Яны сапраўды паўсюль, варта толькі прыглядзіцца. Ну што ж, мы зрабілі велізарную працу. Прайшлі шлях ад інтуіцыі да правіл, ад асобных сказаў да цэлых тэкстаў. Час сабраць усё самае важнае ў адну скарбонку і падвесці вынікі. Такім чынам, галоўны прынцып такі. Калі часткі сказа цесна звязаны, ідуць у адным патоку, як вагоны ў цягніку, адзін за адным, ваш выбар – коска. А калі кожная частка – гэта хутчэй асобны вагон, які проста стаіць побач з іншым, калі яны больш самастойныя, тады патрэбна кропка з коскай, каб паказаць гэту дыстанцыю. Усё залежыць ад таго, насколькі цесная сувязь паміж думкамі. І на завяршэнне хацелася б пакінуць адно пытанне для роздуму. Задумайцеся, як цяпер, ведаючы гэтыя нюансы, вы будзеце ўспрымаць тэксты, якія чытаеце, і, што яшчэ важней, якія пішаце самі. Бо ў канчатковым выніку знакі прыпынку – гэта не проста сумныя правілы з падручніка. Гэта ноты, з дапамогай якіх мы ствараем мелодыю нашага тэксту. Дзякуй за ўвагу і да новых сустрэч!